У першай палове 20-го стагоддзя па чарцяжах архітэктара Станіслава Шабунеўскага усталююць таблічкі з QR-кодам. Нагадаем, у гэтым годзе знакамітаму дойліду прысвоена званне ганаровага грамадзяніна Гомеля. Шмат у чым дзякуючы яму наш абласны цэнтр набыў сваё архітэктурнае аблічча. QR-код, які можна счытаць з дапамогай мабільнага тэлефона, дазволіць зайсці на патрэбны інтэрнэт-рэсурс і больш даведацца пра выдатнага чалавека і яго архітэктурную спадчыну.